Прывітаннечка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Зіма блізка, і касмічная ядзерная дзяржава Расія пачала замярзаць. Але рашэнне ёсць. Иркутскі чыноўнік параіў людзям, якія засталіся без ацяплення, набываць печкі. Но без печи жить — это термин такой беспечности. Вы как глава семьи, надо думать о надежном теплоснабжении, переживать за жизнь и здоровье своих домочадцев, за свою семью. И поэтому я вот как госорган, я про то, что надежность и жизнеобеспечение — это приоритеты и для государства, и для семьи, в конце концов, чтобы эта живучесть, она сохранялась в любую погоду. Вось, значыць, пра што мусіць клапаціцца расіянін у 2024 годзе. Жывучасць захоўваць у любое надвор'е, але далей болей. Аказваецца, нават закон ёсць пра тое, што ў Расіі грамадзяне мусяць клапаціцца пра сябе самі. А дзяржава? Што дзяржава? Яна занята ідэямі сусветнага господства. Не перашкаджайце. Мы сейчас в законодательство залезем, там 36-я, не помню какой пункт, там 861 постановления. Потребитель обязан иметь резервный источник. Обязан иметь резервный источник. На одном проводе зимовать, на холодильник деньги взял, на стиралку взял, на телевизор, на машину взял. Ну, это понятно. Вось неяк так. І нешта я думаю, што гэты чыноўнік не ад генератара ацяпляе свой дом. Яшчэ на пару хвіліначак застанемся ў Расіі. Губернатар Забайкалля слухаў даклад пра лясныя пажары ў рэгіёне, а далей адбылося нешта нечаканае. Так, вы ўжо не зможаце гэта разбачыць. Губернатар пакалупаўся ў носе і выцер казюлю аб начальніцу лясніцтва. Далей пачаліся апраўданні, маўляў, ва ўсім вінаваты гнюс, які лез у нос, а соплі тут ні пры чым. Гераіня гісторыі цяпер хаваецца ад журналістаў і праз калег просіць не турбаваць яе. І апошняе тут лёс курткі пакуль невядомы, але калі-небудзь яе яшчэ прададуць з аўкцыёна. Шматдзетная сям'я з Латвіі папрасіла Пуціна паклапаціцца пра іх перасяленне на гістарычную радзіму. Мы, семья Морозовых, обращается к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину о переселении на свою историческую родину. Так как мы живем в недружественном государстве по отношению к Российской Федерации и всему русскому миру, нас вынуждают отказаться от своих корней, родного языка и своих принципов. Латвийская власть дошла до того, что угрожает нам тем, что отберет наших детей, потому что они коренные русские и владеют русским языком. Также детям навязывают европейскую идеологию, которая не сочетается с нашей верой и мировоззрением. Перакладаем на зразумелую нам мову. Карэнныя расіяне абураныя, што ў Латвіі іх прымушаюць вучыць латышскую, а яны хочуць размаўляць толькі па-руску. І думаюць, што з такім падыходам ім будуць радыя не толькі ў Расіі, але і ў Беларусі. Помимо этого мы обращаемся к президенту Республики Беларусь Александру Григорьевичу Лукашенко о пересечении белорусской границы и о временном пребывании на территории Республики Беларусь с вашей поддержкой, ввиду того, что мы не обладаем денежными средствами на столь длительный переезд. Заранее благодарим вас. Дзеці ёсць, а грошай няма. Лукашенко, дапамажы! Але тут я мушу перасцерагчы гэтых прынцыповых людзей. Калі б у Беларусі яны трымалі дзяцей у такіх інтэр'ерах, іх вельмі хутка паставілі б на сацыяльны ўлік. А далей у іх адабралі б і дзяцей, то бок адбылося б уласна тое, ад чаго яны хочуць з'ехаць.
Сапраўднае масавае замбаванне грамадзянаў адбылося падчас дажынак у мястэчку Карма на Гомельшчыне. Джордж Орвелл адпачывае. Не просто отвел страну от пропасти. Беларусь сегодня – это страна, где создана экономика высокого уровня, укреплена обороноспособность. Как настоящий национальный лидер, все эти годы президент защищает свой народ и свою землю. Он не отдал страну на растерзание в 2020-м. Смог вывести Беларусь на международную арену. В 2024 году страна стала полноправным членом Шанхайской организации сотрудничества. Беларусь состоялась как социальное государство, расширила участие в глобальных интеграционных структурах, смогла выстроить... Але ж, здаецца, сеанс прайшоў не вельмі ўдала. У людзей на тварах напісана, што яны думаюць і пра эканоміку высокага ўзроўню, і пра абароназдольнасць, і пра сацыяльную дзяржаву. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.